Добрый день! Мы вітаем вас на выставе, присвяченной 20-годию присвоения Михаилу Андреевичу Савицкому звания Героя Беларуси. Наша школа, якая носіць імя вялікага мастака, не могла абмінуць увагай такую грандыёзную падзею. Мастацкая галерея Михаила Савицкого презентовала редкие знакомитые фотоздымки Михаила Андреевича. Мы бачым і ўжо прызнанага майстра і яшчэ нікому невядомага юнага Мішу. Особливую увагу притягує картина «Віленські сустрэчы», якую Михаил Савицкий написал специально для музея Янкі Купала. Тут мы бачым дзеячаў нацыянальнага адраджэння. Толькі сапраўдны геній мог перанесці жывыя душы на палатно з такой пільнасцю і уважлівасцю. Эта выстава показаць Михаила Савицкага не толькі як военнага мастака, але і як сапраўднага патрыёта, які з такой бясшотнай уважлівасцю адносіцца да нашай гісторыі. Наша мета – не губляць сувязь, якой злучыў нас і нашу школу Михаил Савицкий з культурнымі прасторамі Беларусі. Прыходзьце ў Купалаўскі музей, а таксама на наш школьны музей «Мастак і час», каб адкрыць для сябе дзівосны сусвет героя і мастака Михаила Андреевича Савицкого.